Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі у нашым супольным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы. Маім сённяшнім суразмоўцам будзе координатор программы «Знешняя политика Беларуси» Совета по міжнародных адносінах «Мінскі дыялог» Денис Мельянцоў. Добрый день, Денис. Добрый день. Ну, безумоўна, паколькі ўсё ж таки і я кажу, что і за яе межамі, і вы у нас куратор, координатор программы «Знешняя политика», то найперш знешняя политика і будзе нашай тэмай размовы, і найперш ЗША. Тым больш, што тэму менавіта вось ЗША у звязку з Беларусю вы не так даўно абмяркоўвалі на дзяржаўным тэлебачанні у Маркова. Дарэчы, як вам тое, што вас называюць цяпер, што некалі незалежны эксперт Мельянцоў, а потым, то есть вы ўжо ўсё ж таки залежны ці незалежны эксперт? Як самі себе пачуваеце? Ну, Мінскі дыялог — это незалежная арганізацыя. Адпаведна, я незалежны эксперт. В тым сэнсе, што мы ніколі ніякіх фінансаванняў ад дзяржавы не атрымлівалі, адпаведна, не маем ніякіх абязательстваў што дапрацоўвання нейкай палітычнай лініі. Калі, ну, канешне, можа там або пазіцыя, або высновы нашых даследаванняў не ўсім падабацца, ну, але тым не менш мы стараемся глядзець на рэчы настолькі аб'ектыўна, наколькі гэта магчыма. Прыкладна такі ў мяне адказ будзе. Добра, можна ўсё ж таки перш за ўсё з Беларусі я вашу цытату. Как бы вот, калі вы говорили про Беларусь у звязку з ЗША, прогучалі такія словы: можна і трэба ставіць пад пытанне, як кваліфікаваць масавыя мітынгі і дэманстрацыі ў Беларусі, паколькі яны не адпавядалі заканадаўству аб масавых мерапрыемствах, але захопу адміністрацыйных будынкаў ўсё ж не было, таму гэта зусім іншы артыкул, чым у ЗША. Безумоўна, тут вот уразілі, відаць, слухачоў вашыя словы наконт таго, як кваліфікаваць мітынгі пасля выбараў 9 жніўня ў Беларусі. Вы ўсё ж таки як ставіцеся да гэтай сітуацыі? Там якраз, калі мы ўжо пачалі там з цытаты, то гаворка шла менавіта пра юрыдычны бок справы, таму што спадар Маркаў, ён імкнуўся падкрэсліць у сваіх пытаннях і ў сваіх там адказах на свае пытанні часам, што, маўляў, у нас збіраліся захопліваць будынкі, адпаведна, што мусіць быць такія ж самыя юрыдычныя наступствы, як у тых, хто гэтыя будынкі захапіў. Маркаў сказаў, што у нас збіраліся захопліваць будынкі. Ну, у яго гэта было, я не ведаю, ці патрапіла гэта ў фінальную перадачу, таму што мы там нагаварылі больш, чым у 2 разы за час, які ў выніку ідзе ў эфір. Адпаведна, адтуль выкінулі палову таго, што мы там нагаварылі. Ну, калі такія словы былі, можа быць, ён вам прадэманстраваў, вот у мяне тут ёсць перададзены план апазіцыі там ці мітынгоўцаў па захопу вось гэтых і гэтых будынкаў? Ну, гэта я не ведаю. Ён мне не паказваў. Магчыма, там недзе у каго-небудзь на сацыяльных, на профілі нешта такое было, я не ведаю. Вот. Іншая справа, мая справа была паказаць, што ўсё ж такі это абсалютна розныя рэчы, і тое стаўленне да пратэстоўцаў Злучаных Штатаў, якія ўварваліся ў Кангрэс, мусіць і будзе абсалютна іншым, чым у тых людзей, якія спрабавалі. Ну, это, па-мойму, абсалютна відавочныя рэчы. Адна справа нейкі там замысел злачынны, іншая справа, калі ён рэалізаваны, тым больш у такой форме і з палітычнымі мэтамі. Ось. Таму маё стаўленне, калі гаворка пра пратэсты, то, в прынцыпе, гэта мусіць быць нармальнай, калі людзі з нечым не згодныя. Яны могуць
пратэставаць. Нічога я ў гэтым дрэннага не бачу. Іншая справа, калі мы глядзім на гэта юрыдычнымі вачыма, да, як спачатку прапанаваў спадар Маркаў на гэта глядзець, тады мы мусім разглядаць у комплексе. Да. Там быў штурм, не быў штурм. Там парушылі перыметр, за якім уступаюць ужо ў сілу пэўнай інструкцыі у тых, хто ахоўвае гэты перыметр. Або не парушылі на гэты перыметр. Парушылі яны фармальна нейкае заканадаўства, выйшаўшы там на вуліцы, перакрыўшы рух, там, не парушылі. Вось гаворка ішла менавіта ў такім рэчышчы. Ну да, тут просто у мяне такія, скажем, асацыяцыі ўзнікаюць. Ну вот і да вас як да эксперта. Вот вы, да прыкладу, удзельнічаеце ў нейкай канферэнцыі, важнай канферэнцыі, дзе вырашаюцца, может быть, якія абмяркоўваюцца важныя пытанні. Вам ёсць што сказаць? Вы адчуваеце, што неабходна выказаць сваю пазіцыю. Там падымаеце руку, ну, грубо кажучы, а арганізатары там вам кажуць: не, Мельянцова, мы табе слова не дадзім, таму што ты нам не падабаешся, вот барада ў цябе не такая, ці там яшчэ што-небудзь. Вот у мяне тая ж самая сітуацыя, што вот ёсць заканадаўства, закон аб масавых мерапрыемствах, вы не падалі там заявку. Ну, падалі б заявку, вот паднялі руку, і што? Давайте, гэта такое натуральнае пытанне, да? Але варта ж таксама і разводзіць. Мы кажам пра палітычны бок нейкага пытання, напрыклад, пратэсту, і індывідуальны бок, да? Як вы да яго ставіцеся ў прынцыпе. І мы мусім разглядаць асобна юрыдычны бок. Так? Гэты пратэст можа быць абсалютна справядлівы. Можа быць абсалютна справядлівы пратэст у Злучаных Штатах людзей, якія незадаволеныя там пазіцыяй Байдена і хочуць, каб Трамп там нешта ім зрабіў. Іншая справа, што яны свой пратэст выражаюць цалкам у юрыдычным рэчышчы тых законаў, якія існуюць, або не выражае. Вось і ўсё. Мы да гэтага можам па-рознаму ставіцца. Гаворка, падкрэслю, вялася менавіта пра гэта, пра юрыдычны бок. Калі мы ўсё ж таки вось параўноўваем ЗША, ну так вось супала, што і ў ЗША таксама былі пратэсты у той час, калі і ў Беларусі былі пратэсты, і зараз правладныя там эксперты ці журналісты, там вядучыя праграм любяць казаць: а вось паглядзіце там у ЗША, там як яны там разганялі, яны стралялі, яны там і вадамёты і гэтак далей, а вось у нас і ўсё ж таки ці да, сапраўды, вот я згодны з вашымі словамі наконт таго, што ў США ёсць такая норма адкрываць агонь на паражэнне. Калі ёсць канкрэтная небяспека, паліцэйскі бачыць, да прыкладу, што там хтосьці палез за зброяй. У нас ці можна параўноўваць тое, што страляніна, якая была ў нас, што вот у нас вот так ці не так? Мы тут становимся на такую склізкую дорожку. Да? Мы зараз або пагразнем у нейкія дэталі, або будзем просто спекуляваць, там, зыходзячы са сваіх предпачтений, скажем так, перавагу. У Злучаных Штатах існуе маса выпадкаў, яны таксама там і заканспектаваныя, і задакументаваныя, калі стралялі, в прынцыпе, сыходзячы з нейкіх здагадак сваіх, што вось у чалавека можа быць там зброя, ён можа яе дастаць, і стралялі на паражэнне. Да? Адказвалася, што ў чалавека няма нічога, ён безаружны. Тут таксама ёсць свая рацыя, таму што ў Злучаных Штатах нашмат больш ліберальны закон пра зброю, і, адпаведна, кожны палісмен, ён мяркуе у першую чаргу па дэфолту, да, што называецца. Што ў чалавека, у нейкага там падазраванага, у яго можа быць таксама зброя. І, адпаведна, у яго вось гэты парог выкарыстання зброі, ён нашмат меншы. Ну і плюс ёсць такая традыцыя, да, што там паліцэйскі, гэта чалавек там вышэйшы, яму пярэчыць нельга, там і стаканчыкі пластыкавыя яго кідаць таксама нельга, таму што можа быць вельмі моцная рэакцыя. Ось, адпаведна, там былі такія выпадкі, да? Не абавязкова пагроза жыцця была паліцэйскаму. У нашай сітуацыі, калі мы возьмем тыя кейсы, дзе сапраўды былі ахвяры і было прымяненне, як вы памятаеце, у Брэсце гнепальнай зброі супраць дэманстрантаў, таксама розныя кейсы, таму што першы чалавек, які загінуў, гэта была нелетальная зброя,
это быў хутчэй за ўсё такі выпадак. Там ёсць свае інструкцыі пры выкарыстанні нелетальнай зброі, там, напрыклад, гумавыя пулі мусяць па касательнай ісці, там шмат чаго. А тут было выстрел в упор, наколькі я разумею. Што датычыць брэсцкага кейса, там было тлумачэнне пра тое, што на міліцыянераў нападаюць, і, адпаведна, яны мусілі нейкім чынам рэагаваць, то бок уступае ў сілу той артыкул, калі абараняецца, захоўваецца сваё жыццё і здароўе. Наколькі яны там, у мяне няма дэталяў, і відэа, здаецца, таксама не было пра менавіта гэты выпадак, каб можна было зразумець, ці сапраўды там у тых міліцыянераў была пагроза для жыцця. Таму тут такія тонкія моманты. Добра, давайте да ЗША, але ў іншым ўсё ж такі такім накірунку ключы. Шмат чаканняў у пэўнай часткі грамадзянскай супольнасці ад Байдена і яго новай адміністрацыі, маўляў, што будуць нейкія санкцыі, будуць нейкі ціск у дачыненні да кіраўніцтва Беларусі, беларускіх прадпрыемстваў, гэтак далей. І тады, маўляў, можа быць, афіцыйны Мінск задумаецца. Так вось, чаго чакаць, на ваш погляд, ад новай адміністрацыі і самого Джона Байдена? Вось мы сёння якраз некалькі гадзін таму прэзентавалі чарговы выпуск мінскага барометра. Гэта такі маніторынг, дзе мы аналізуем знешнюю палітыку Беларусі, у тым ліку беларуска-амерыканскія дачыненні. І выснова гэтага маніторынга, ён дакладней мы прэзентавалі 2 выпускі. За верасень кастрычнік і за лістапад-снежань. І па гэтых барометрах мы бачым, што адносіны са Злучанымі Штатамі рэзка пагоршыліся. Там па апошняму перыяду мінус 14 пунктаў. Гэта вельмі вялікі правал у адносінах. Але, тым не менш, калі так занурыцца ў дэталі і паглядзець наратыў, дарэчы, на сайце ў нас будзе сёння даступная поўная версія гэтага маніторынга. Можна паглядзець, каму цікава. Можна зрабіць некалькі высноваў. Першае, што сапраўды адносіны пагоршыліся, і Злучаныя Штаты ўсё ж такі ўвялі санкцыі. То бок мы тут не можам казаць пра тое, што яны неяк не адрэагавалі. Яны ўвялі персанальныя санкцыі, яны ўвялі санкцыі супраць шэрагу, як это ў іх называецца па-ангельску entities, то бок арганізацый, нейкіх утварэнняў. Там і цэнтравы Баркам туды патрапіў, і туды патрапіла група Альфа, КДБшная, яшчэ там розныя патрапілі. Таму нейкі такі першасную сваю рэакцыю Злучаныя Штаты паказалі, прадэманстравалі. Іншая справа, што пакуль што тыя санкцыі, якія былі ўведзены, яны не датычаць ні эканомікі беларускай, ні нейкіх такіх жыццёва важных сектароў, каб можна было казаць, што сапраўды санкцыі пераўтвараюцца сімвалічных у сапраўды нешта вельмі сур'ёзнае, балючае, якое можа паўплываць. Рацыянальнасць якая ў Злучаных Штатах зараз? Калі не ўдавацца там ужо зусім у дэталі, можна сказаць некалькі рэчаў. Па-першае, Злучаныя Штаты ў параўнанні з ЕС пакідаюць больш сабе поля для манёўра. То бок яны больш акуратна ставяцца да неймінгу. Там, напрыклад, калі у намесніка дзяржсакратара запыталі, каго вы лічыце легітымным прадстаўніком Беларусі, ён сказаў, што паколькі выбары нелегітымныя, мы ні адных, ні другіх не лічым легітымнымі. То бок ён не сказаў. Будзе цікавы тэст пасла амерыканскага. Калі сапраўды Джулі Фішер у хуткім часе прыйдзе ў Беларусь, ёй трэба будзе ўручаць даверчыя граматы Лукашэнку, таму што амбасадары акрэдытуюцца пры прэзідэнце. І вось мы тады пабачым, это будзе пэўны такі момант ісціны, якім чынам яны трактуюць, хто тут рэальна валодае палітычнай сітуацыяй. І мне чамусьці падаецца, што хутчэй за ўсё даверчыя граматы будуць уручаныя Лукашэнку. Другі момант. Злучаныя Штаты, канешне, заўжды падтрымлівалі беларускую прадэмакратычную апазіцыю, грамадзянскую супольнасць, і гэта было шмат разоў выказана і зараз падчас крызіса пасля выбараў. Але тут ёсць важны такі нюанс. Заключаецца ён у тым, што Беларусь усё больш і больш становіцца для Злучаных Штатаў такім геапалітычным гульцом.
Калі раней краіна разглядалася проста як нейкая частка Расіі, абсалютна не самастойная, якая робіць тое, што і кажуць у Крэмлі, то зараз, асабліва за той апошні перыяд нармалізацыі дачыненняў, які мы назіралі з 15-го недзе да мінулага года, стала нарастаць разуменне таго, што ўсё ж такі Беларусь – это асобная краіна. У яе там ёсць праблемы з дэмакратыяй, ёсць шмат, што Вашынгтону не падабаецца, але гэта краіна, у якой ёсць свае нацыянальныя інтарэсы, ёсць прэзідэнт, хай ён там сабе дыктатар, аўтарытарны кіраўнік і так далей, але ў яго ёсць сваё разуменне, чаго хоча Беларусь, куды яна мусіць ісці, і інтарэсы Беларусі Лукашэнкі, яны далёка не заўжды супадаюць з расійскімі. І з гэтым можна працаваць, скажам так. І тая дактрына Мітчэла, якая была агалошана ў 18-м яшчэ годзе, там вельмі так недвусэнсоўна сказана, што Беларусь – гэта адзін з фарпостаў супраць расійскага неімперыялізму. Адпаведна, краіна разглядаецца у такім кантэксце, і адсюль, я думаю, таксама рашэнне пра тое, што, нягледзячы на тое, што адбылося падчас выбараў, пасля выбараў, працэс вяртання амбасадараў, то бок дыпламатычная прысутнасць на найвышэйшым узроўні, яна не тое, што там спынілася, яна працягваецца. Джулі Фішер прыведзена да прысягі, яна прыедзе дакладна ў Беларусь. Гэта азначае, што Штаты цікавяцца сітуацыяй, яны разглядаюць Беларусь як суб'екта міжнароднага, і яны хочуць атрымліваць паўнавартасную інфармацыю з поля, што называецца. Таму яны адпраўляюць амбасадара. Раней было зусім наадварот, калі дыпламатычная прысутнасць, яна разглядалася Штатамі як нейкая такая прыз за добрыя паводзіны. Зараз зусім не так. Таму я тут прагназую хутчэй тое, што Злучаныя Штаты і далей будуць сябе паводзіць вельмі акуратна, каб не справакаваць большы ўплыў, нарошчванне ўплыву Расіі ў Беларусі. Я яшчэ одну цытату, але яна проста як у працяг нашай размовы. Вы казалі: натуральна, што ЗША як глобальны гулец, які робіць стаўку на прасоўванне дэмакратыі ў свеце для нейкіх сваіх мэтаў, будуць трактаваць і выкарыстоўваць тое, што адбываецца ў Беларусі у сваіх палітычных мэтах. Такім чынам, такое стаўленне, тыя санкцыі і крытыка, якая гучыць мяккая, не мяккая, там ужо кожны па-свойму ўспрымае, гэта што, толькі выключна з-за пераследу сваіх палітычных мэтаў? Тут і так і не. Канешне, Злучаныя Штаты выкарыстоўвалі заўжды і выкарыстоўваюць тую ж самую тэматыку правоў чалавека, каб нейкія свае праводзіць інтарэсы. Ну, это заўжды так было, это аксіяматычна, і пра тое ж самае піша той же самы Вес Мітчэл у сваім гэтым падыходзе, кажа пра тое, што Амерыка мусіць агрэсіўна прасоўваць свае нацыянальныя інтарэсы, у тым ліку праз падтрымку сваіх саюзнікаў. Іншая справа, што самі амерыканцы, для іх дэмакратыя, правы чалавека не пусты гук, але гэта для амерыканцаў унутры штатаў. Калі гаворка ідзе пра замежную палітыку, то тут, канешне, ёсць шмат нюансаў, таму што, як усім вядома, Злучаныя Штаты цудоўна проста супрацоўнічаюць з найбольш рэпрэсіўнымі рэжымамі па ўсім свеце, там, саудытамі, напрыклад. Не бачаць ніякіх праблемаў, каб там лічыць легітымнымі кіраўнікамі іх кіраўнікоў і нармальна там прадаваць ім зброю, набываць нафту. Таму гэта справа такая. Іншая справа, што, канешне, паколькі Злучаныя Штаты даўно і паслядоўна падтрымліваюць беларускую апазіцыю пра дэмакратычную грамадзянскую супольнасць, яны не могуць проста сказаць, што у нас тут памянялася пазіцыя геапалітычная, і мы зараз будзем працаваць там з Лукашэнкам, а вы знайдзіце сабе там іншых нейкіх саюзнікаў. Такое не можа быць, канешне, таму што гэта ўжо пытанне рэпутацыі і пытанне страты твару. Адпаведна, гульня палягае ў тым, як супрацоўнічаць і прасоўваць свае інтарэсы з усімі гульцамі, пашыраючы свае магчымасці для ўплыву, але без страты твару, без страты рэпутацыі. Гэта, в прынцыпе, гуляе не толькі ў Злучаных Штатах гэта працуе, але ў Расіі гэта працуе. Гэта паўсюль працуе.
Дарэчы, ось ужо анансаваная сустрэча Святланы Ціханаўскай і Джо Байдена. Ёсць у пэўнай часткі людзей нейкія чаканні ад гэтай сустрэчы, што не ведаю, там можа быць, што яна угаворыць Байдена больш жорстка там ставіцца крытыкаваць сітуацыю ў Беларусі і Лукашэнку, можа увесці дадатковыя санкцыі. У вас якія прагнозы на гэтую сустрэчу? Выглядае на тое, што гэта абсалютна такая пратакольная сустрэча, якая мусіць даць зразумець супольнасці міжнароднай і беларусам таксама Беларусі, на чыім баку ў гэтым палітычным канфлікце публічна знаходзяцца Злучаныя Штаты. І паколькі сам Байден, ён па меншай меры 2 разы вельмі гучна рабіў заявы па Беларусі падчас сваёй кампаніі, такія вельмі рэзкія ў дачыненні да беларускіх уладаў, адпаведна, ён мусіць неяк гэта працягваць і далей. То бок ён таксама не можа адмовіцца ад таго, што ён казаў падчас кампаніі. Гэта натуральна. Ён палітык, і яму трэба быць паслядоўным. Адпаведна, ён хутчэй за ўсё так сустрэнецца, магчыма, з Ціханаўскай. Такая практыка ў амерыканскай дыпламатыі існуе, калі запрашаюцца на сустрэчы прадстаўнікі і там легальная пазіцыя, я маю на ўвазе, палітычная апазіцыя, которая ў парламентах там апазіцыйная, або там нейкія несістэмныя палітычныя партыі. Ну, так шмат, напэўна, ўсе беларускія кіраўнікі партый апазіцыйных, яны перасустракаліся там і з Джорджам Бушам, і з іншымі прэзідэнтамі. То бок, это нормально, это прымальна. І ў Мінску адрэагуюць, я думаю, спакойна. Будзе, канешне, можа быць нейкая заява такая нехарошага тона, але не больш за тое, гэта сустрэча не можа быць нейкім такім нейкай нагодай для змены палітыкі сваёй. Наўрад ці Ціханаўская там Байдена на нешта ўгаворыць, таму што такіх угаворшчыкаў у Байдена вельмі шмат у дзяржаўным дэпартаменце, у адміністрацыі, яны нашмат больш уплывовыя, чым Ціханаўская. Ось, але я думаю, што амаль што гарантавана, што Байден падтрымае публічна той антыурадавы рух, які ў Беларусі адбываецца. Ну, дзіўна, як па мне, гучыць гэта, можа быць, палітыка, это там іншыя ўсё ж такі законы працуюць, але з аднаго боку вы кажаце, што калі сустрэнецца з Ціханаўскай, то гэта будзе публічна паказаць грамадскасці сусветнай, на чыім баку, там, скажем, сімпатыі адміністрацыі Байдена. З іншага боку, чакаем, што ў Мінск з даверчымі граматамі прыедзе новы пасол ЗША і пойдзе да Лукашэнкі. Вось как бы і Мінск так скажа, ну, канешне, дарэмна вы, але... Давайте канкрэтызуем. Злучаныя Штаты не разглядаюць Ціханаўскую як легітымнага кіраўніка Беларусі і не разглядаюць яе як выбранага кіраўніка Беларусі. Яны пра гэта ўжо вельмі дакладна сказалі. І ў тым жа акце аб дэмакратыі абноўленым там таксама фігуруе каардынацыйны савет, але ён фігуруе як не легітымны прадстаўнік там Беларусі, а як легітымны прадстаўнік апазіцыі для перамоў з уладамі. То бок ён разглядаецца як там нейкая адна з хай сабе лідарская арганізацыя ў межах апазіцыі. Адпаведна, статус Ціханаўскай гэта не статус Гуайдо. Гэта статус лідара палітычнай апазіцыі, скажем так. І гэта абсалютна не абавязвае ні да чаго Злучаныя Штаты. Калі яны сустракаюцца з Ціханаўскай, гэта не азначае, што яны вызнаюць прэзідэнтам і будуць справы там пра все справы ў Беларусі весці з ёй. Адпаведна, Мінск таксама гэта разумее цудоўна. І тое, што там сустрэўся прэзідэнт ЗША з нейкім з лідараў апазіцыі, што раней таксама было шмат разоў, не справакуе нейкую рэакцыю. Справакаваць негатыўную рэакцыю ў Мінску могуць дзве рэчы. Калі амбасадарка назначаная амерыканская не ўручыць даверчыя граматы, і другое гэта санкцыі эканамічныя.
яны натуральна могуць выклікаць рэзкую рэакцыю і нават да разрыву дыпламатычных стасункаў. Ну, на гэта наўрад ці пойдуць, но на скасаванне там пэўнай часткі штата амерыканскай амбасады, як это было ў 2008 годзе, цалкам. Гэта азначае новы канфлікт. Я вярнуся яшчэ раз удакладніць, що ж такі, а чакаеце вы пашырэння санкцый менавіта з боку ЗША? Я думаю, што працэс такі ідзе. Злучаныя Штаты сінхранізуюць сваю санкцыйную палітыку з Еўрапейскім Саюзам. Еўрапейскі Саюз даў зразумець, што яны будуць адсякаць вось гэты хвост часткамі і пашыраць санкцыі на большую колькасць там, і прадстаўнікаў улады, і праўладных бізнесменаў, калі афіцыйны Мінск не пойдзе на нейкія саступкі. Таму я цалкам дапускаю, што амерыканскія санкцыі таксама будуць пашырацца, але зноў-такі яны не выйдуць хутчэй за ўсё за межы сімвалізма. То бок, груба кажучы, не будзе ўведзена ніякая эканамічная блакада, і не будуць прымененыя такія санкцыі, якія могуць пашкодзіць беларускую эканоміку сапраўды сур'ёзна. Ну, атрымліваецца, Егор Клімович пытаецца, то бок амбасадарка ЗША ў Мінску ненадоўга. Ну, калі сыходзіць са слоў Дзяніса, што наўрад ці ЗША увядуць нейкія сапраўды сур'ёзныя санкцыі, якія прымусяць Мінск адрэагаваць істэрычна, то надоўга. Ну, зноў-такі адбыцца можа ўсё што заўгодна, і, напрыклад, нейкая новы ўсплеск пратэсны ўвесну можа выклікаць нейкую рэакцыю моцную з боку беларускіх праваахоўчых органаў. І, адпаведна, будзе зноў дрэнная карцінка в сродках масавай інфармацыі. Гэта можа выклікаць новы нейкі крызіс у двухбаковых адносінах. Могуць там, як з амбасадарамі Польшчы і Літвы, іх папрасіць там на выхад. Можа таксама такое адбыцца, але проста ўзровень краіны, якая дасылае амбасадар, Злучаныя Штаты, гэта ўсё ж такі не ўзровень Літвы. І калі узгадняецца вяртанне амбасадараў беларускага туды, амерыканскага сюды, то я думаю, што бакі ўсё ж такі знойдуць нейкую формулу, каб гэты чалавек не проста прыехаў там на тыдзень ці там на месяц і з'ехаў назад, таму што гэта выкліча прыезд і потым дыпламатычны канфлікт вельмі балюча ўдаруць па двухбаковых адносінах. Узгадайма, колькі цягнулася гэта працэдура вяртання амбасадараў. Іх там амбасадараў няма ўжо больш за 10 гадоў. Так выгнаць амбасадара, там разарваць адносіны можна вельмі хутка, але працэс аднаўлення гэтых стасункаў ён займае дзесяцігоддзі, а ў гэтым разам можа быць і больш. Ось, таму я ўсё ж такі раблю стаўку на тое, што будзе знойдзена нейкая формула такая прымальная. Ось узгадайце ізраільскага амбасадара, як там хітра ўсё было зроблена. Яшчэ адзін нюанс, тым не менш адносіны і з захадам такія напружаныя, скажем так, з ЗША, а з Еўрасаюзам увогуле такія ледзь не будзем казаць разарваныя, але вельмі моцна папсаваныя. І вот, да прыкладу, Міхал Літвін кажа, што ЗША павінны перш за ўсё ціснуць на Маскву і шукаць тую кропку, дзе яны змогуць прымусіць імперыі адступіцца ад татальнай падтрымкі дыктатуры ў Беларусі. І такую кропку знайсці можна. Гэты нюанс, але ў мяне можа быць крыху іншы. Вот гэтае пагаршэнне адносінаў з захадам. Наколькі моцна яно штурхае Мінску абдымкі да Масквы? Ну, мы гэта маглі пабачыць у жніўні, калі пачаліся гэтыя ўсе пратэсты і сапраўды сутычкі, то Лукашенко патэлефанаваў Пуціну. Пуцін нібыта выказаў падтрымку і сфармаваў пэўныя там кантынгенты Росгвардыі, якія маглі удзельнічаць у падаўленні пратэстаў. І другі момант, якім чынам, як хутка і як маштабна разгарнуліся сумесныя беларуска-расійскія вучэнні адразу пасля гэтага. Гэта азначае, што дэсантнікі былі на поўнай гатоўнасці, яны маглі сюды быць перакінутыя літаральна за некалькі гадзінаў. І гэта вось вайсковым экспертам дае нагоду казаць, што, в прынцыпе, тут была падрыхтавана цалкам такая
хай не украінскі варыянт, але да гэтага магло пайсці, калі б урад беларускі страціў кантроль над сітуацыяй. Вы зараз кажаце про тое, што перамогі по, скажем так, дэмакратычнай супольнасці не было б у любым выпадку. Конечно. Ні ў якім разе. Гэта выклікала б толькі такі вельмі моцны, вельмі хуткі канфлікт, інтэрвенцыю. І, дарэчы, вось пра гэта мала казалі, але такі вельмі красамоўны факт. Гэта зноў-такі вучэнні, якія праводзіла і НАТО, і расійска-беларускія, якія тут адбыліся. Гэта пралёты стратэгічнай авіяцыі. Амерыканцы, натаўцы пралецелі ўздоўж мяжы польскай, украінскай на сваім стратэгічным бамбардзіроўшчыку Б-52, а расіяне уздоўж мяжы саюзнай дзяржавы праляцелі на сваім стратэгічным бамбардзіроўшчыку. Такое патруляванне ўзаемнае. То бок тэрыторыя была абазначана, хто на што прэтэндуе і хто на што, в прынцыпе, можа ўплываць. І пасля гэтага неяк у тым ліку і заходні бок яны прасцей сталі ставіцца да беларускай сітуацыі, мне падаецца. І пасля гэтага ўзмацніліся яшчэ рыторыка. Заўважце, якая была рыторыка заява ў тым ліку амерыканскага дзяржсакратара, калі ён казаў пра падзею ў Беларусі. Там адпаведным радком было сказана пра падтрымку незалежнасці суверэнітэта, асабліва ў выпадку Расіі. То бок Расія не мусіць умешвацца, і мы разглядаем беларуска, то бок Беларусь не як краіну, якая выбірае паміж Расіяй і Захадам, мы там цалкам. То бок яны таксама абазначылі, што яны не прэтэндуюць. Ўсё ж таки вельмі сур'ёзная заява. Атрымліваецца, што калі б Лукашенко пайшоў па шляху, да прыкладу, Януковіча, то мы падтрымалі тут імгненна свой Донбас. Конечно. Мы про это уже шмат казалі ў розных перадачах. Тэрыторыя Беларусі сама па сабе, яна крытычна важная для Расіі ў вайскова-стратэгічным плане. Чаму? Па-першае, тут я вельмі хуценька зараз па гэтым прабягуся, не ўдаваючыся ў дэталі. Па-першае, два вайсковых аб'екта, якія не страцілі пакуль што актуальнасці для Беларусі. Гэта радар сістэмы ранняга папярэджвання пра ракетны удар, который у нас в Ганцевічах, побач з Ганцевічамі, і ў Вілейцы станцыя дальняй сувязі военно-марского флота, 43-й вузел, які кіруе ўсімі падводнымі лодкамі і вайсковымі караблямі ў Паўночнай Атлантыцы і ў Індійскім акіяне. Беларуская тэрыторыя крытычна важная для дэблакіравання калінінградскага эксклава ў выпадку канфлікта з НАТО і, адпаведна, акружэння і задушэння краінаў Балтыі. Гэта тэрыторыя, якая не дапускае смычкі вось гэтага антырасійскага санітарнага кардона паміж Балтыйскім морам і Чорным морам. У выпадку Украіны такую крытычную значнасць меў Крым, таму што той, хто кантралюе Крым, фактычна кантралюе ўсю чарнаморскую акваторыю, таму што там можна паставіць адпаведныя ракеты, супрацьракеты, якія будуць устанаўліваць эту area denial, зону беспалётную. Тое ж самае вось працуе з Калінінградам, тое ж самае працуе з Беларусю. Адпаведна, калі рускія генералы зразумеюць, што там пад Віцебскам, пад Оршай могуць стаяць амерыканскія ракеты, у которых падлётны час да Масквы будзе складаць 4 хвіліны, а гэта менш за час прыняцця рашэння пра удар у адказ, это значит, что адным залпам можна вырубіць камандныя цэнтры ў Маскве. Гэта азначае, што беларуская тэрыторыя, яна трошку значная. І што вот вы нават пасля Крыма, пасля Донбаса, пасля рэакцыі сусветнай на ўсе гэтыя падзеі, вы лічыце, што Крэмль бы нічога не стрымала ад прыняцця такога рашэння? Абсолютно, гэта пытанне бяспекі. Крым таксама глядзіце, была рэакцыя, но это ж не значыць, што Крым нехта некаму аддаў ці аддасць. Пытанне Крыма нават выведзенае з кантэкста перамоваў. Перамовы ведуцца па Донбасе, па Крыме перамовы не ведуцца ніякія. Хоць за гэта і крытыкавала нацыянальна свядомая частка беларускага грамадства тую ж самую Ціхановскую за яе
не адмаўлення ад расійскага вектара, скажем так, не выказванне там па Ўкраіне чагосьці, не там адсутнасць слоў пра тое, што мы там адразу ў НАТО. То есть нават тое, што яна ўзяла такую, в прынцыпе, лаяльную пазіцыю заняла ў адносінах да Расіі, гэта ўсё равно не ўратавала б. Конечно, не. То есть не сказали б, да, добра, Тихановская, калі ты статус-кво ў адносінах Беларусь-Расія захоўваеш, то давай кіруй тут. Все одно была б інтэрвенцыя? Ну, наколькі мне вядома, там наўпроставай нейкай камунікацыі у Тихановскай з рускімі з гэтай нагоды не было. І гэта камунікацыя на высокім узроўні не ўстаноўлена да сённяшняга дня. У Расіі Тихановская ўспрымаецца як празаходні лідар апазіцыі, як больш антырасійскі, чым прарасійскі лідар. Адпаведна, што зарабіць стаўку на Тихановскую, улічваючы кампанію ўнутры краіны, наўрад ці нехта б стаў. Денис, вы разумееце, што вот вы зараз фактычна сказалі нам такое, што шаноўныя беларусы, альбо Лукашенко, альбо страта незалежнасці? Ну, не абавязкова. Акрамя Лукашэнкі могуць быць іншыя палітыкі, якія могуць нармальна дамовіцца з рускімі. Хто? Гайдукевіч? Ну, можа быць, такія палітыкі яшчэ не нарадзіліся. Ну, а чым сабе не Гайдукевіч? Чым сабе не Лукашенко малодшы, напрыклад. Я абсолютно не выключаю. То бок для Расіі свет, што называецца, клінам не сышоўся на асобе Лукашэнкі, і улічваючы апошнія 2 гады адносінаў беларуска-расійскіх, я думаю, што там вельмі вялікае раздражненне беларускім лідарам, і яны б з задавальненнем яго памянялі на каго-небудзь іншага, але яны хочуць гарантый. Пакуль што гарантый такіх рускім не даў ніхто. Ну, выглядае так. Калі дадуць, гэта будзе іншая сітуацыя. Дзякуй вялікі. Вось на такой рэалістычнай пессімістычнай ноце завяршаем гэтую размову. Денис Мельянцоў, Зміцер Лукашук, сумесны стрым, Еўрарадыё і яе прамовы. Рабіце высновы самі.